лежал при дороге великий камень. Кто не идет, спынется каля его, посядить, отпочне, а то и подщелкуется на им трохи. Ой-ой-ой-ой, шумно. Не, казка, напевно, цікавая, але читать мне ее сумно. Ой, что б такое придумать, каб читать было и цікаво, и весело. О, придумал. Здорово я придумал. Ой, зараз будет читание, так читание. Так, нямак и киляв езорат ирп. Уважал. Ирп уважал. Класс. Ирп уважал. Салют усім. Привітанні, Тёма. Салют. Чулас. Что? Чулас. Тёма, что ты такое говоришь? Я тебя не разумею. Бусик. Келсуп чулас. З тобою все в порядку? Ти не захворел? Ні. Ой, заблитався. Ян. Тьома, ти дражнишся. Пойду я от тебе. Бусик, чекай. Ой, нарешті я бачу, що звичайного Тьому. На що ти кривлявся? Я не кривлявся. Я спробував розвеселити себе. А тобі що, сумно? Ага. А давай тоді погуляємо. Нових гулів у нас нема, а у старих гулять не цікаво. У цікавих гуль не завсюди цікаво гулять. Навіть тоді, коли ми у їх уже 100 разів гуляли. Ні, Бошлік, не цікаво, зовсім не цікаво. Тому я придумав нову гульню, яка називається «Наодворот». Щиро кажучи, мені вона не вельми сподобалася. Давай ліпш малювати будемо. Ой, знову малювати. А чекай, я пропоную намалювати машину будучого. Машину? Угу. Машину будучого? Усе ж, Бушлик, твоя ідея зовсім не дрянна. Машина будучого, а нашам агачу дуб. Я згодний. Та ти за луками. І за папери. А давай після визначим, чия машина ліпшая. Давай. За справу. За справу. Бежи, а мы вот что зробим. Зараз я упригожу свою машину. Ой, а это что такое? Тьома, это ты мой малюнок сапсовал? Ян? Какой Ян? Ты знов на дворот кажешь? Ти чуєш, що я питаюся? Ти сапсував мій малюнок. Супер! Репус! Тьома, ти знову починаєш кривлятися. Ти сапсував мій малюнок. Я з тобою не розмовляю. Я не сапсував. Я його не сапсував. Я його поліпшив, розумієш чи ні? Привітання, сябри моя. А что это мы разбавляем на повышенном тоне? Ясно. Тёма, он весь вечер говорит незразумело. Вот додаток я же и мой малюнок сапсовал. Я не сапсовал. Я не сапсовал, зробил его супер-пупер малюнка. Тёма, а на что ты намалевал колы на даху машины? Як я на поеде с колами на даху? На двору.
наадварот. Як это наадварот? Тёма гульню выдумал, наадварот называется. Я зрозуміти його не мог, тому що він говорив усе слово наадварот, а после Мысли, успокойся, крыласка. Так, Тёмочка, свой малюнок ты можешь малевать як тебе заугодно, а до чужого навод докранаться не маешь права. А я гуляв наадварот. Гэта ўсяго толькі гульня вясёлая. А мне яна не спадабалася. Зусім не спадабалася. Ты, буслік, нічога не разумееш у гульнях. Табе, буслік, толькі пакрычаць ды паплакаць. Тёма, ну відавочна, ты зараз не маеш рацыю, і адзінае, што застаецца, гэта папрасіць прабачэння. Але ж гэта толькі наадварот, гэта гульня. Ну, добра. Так, буслік, а ведаеш што? У мяне прапанова. Якая? Давай зараз мы з табой паглядзім мультфільм. А я так сама хачу глядзець. А потым, буслік, я раскажу табе цікавую гісторыю свайго чарговага падарожжа. Здорава. Буслік, не стоп. Буслік! Цішэй. Нас нехто клікаў. Здаецца так, нібыта голас Тёмы. Не, напэўна падалося. У яго ж усё наадварот, а нас клікалі правільна, не ззаду наперад. І праўда, я пачуў менавіта буслік, а не кілсу. Гэта я да вось вяртаўся. Амёц? Я не амёц, я Тёма, і я больш у наадварот не гуляю. Буслік. Выбачай мне, калі ласка, што я малюнак твой сапсаваў. Добра, Тёма, выбачай. Ты толькі болей так не рабі. І давай гуляць у гульні, якія абодвам цікавыя. А вось гэта добрая прапанова. І ў мяне таксама не горшая. Давайце разам паглядзім мультфільм. Давайце. Глядзім, сябры. Ну, вось і ўсё, сябры, надайшоў час рыхтавацца да сну. Так, мы жадаем усім добрай ночы і салодкіх снов. Да сустрэчы! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі сіні тень. Сонны тень отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ясли, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша ня закрывай, баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе. Машины в гаражи, ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.